Мы не вельмі любім выкарыстоўваць рускамоўныя мемы, але сёння гэта будзе сапраўды слушна. Тэйк вельмі просты. Калі суседзі з усходу разганяюць тэму пра Великую Русь, беларусы і украінцы маюць права стаяць і хіхікаць. Ну, яшчэ нешта мне распавядзіце, калі ласка, бо назву гэтую натуральна скралі. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Пускайце відос і будзем распачынаць. Художественный фильм «Спиздили». Важны дысклеймер. Я чалавек народжаны ў Расіі і не прэтэндую на статус галоўнага русафоба беларускага Ютуба. Мяне агулам не вельмі цікавіць Расія. Проста яна занадта цікавіцца Беларусю, якая вось і ёсць галоўнай сферай маіх інтарэсаў. Таму сёння прапаную вам караценькую гісторыю з майго студэнцтва. Як і цяпер быў травень, хлопцы ў інтэрнаце на Рожчы, гэта ў Мінску, нажлукталіся піва і адзін шчасліва заснуў. А калі абудзіўся, дык пачаў раўсці на весь паверх. Это што же делается? Русь великая в беде. Высветлілася, што перад ім працаваў тэлевізор і не памятаю дзе, але ладзіўся чэмпіянат свету па хакеі. І расіяне сапраўды камусьці прайгравалі. Хлопец, нарадзіўшы той лакальны мем, напэўна, не вельмі ведаў, што першасна Русь – гэта вайсковая карпарацыя дружыннікаў у вікінгаў, якая прыйшла кіраваць, ці яе пазвалі, як у летапісах, не на Рублёўку, а на Падняпроўе. Ладно, халера з імі, з п'янымі студэнтамі-русафіламі, давайце пра беларускую гісторыю. Праз брэнд баевікоў на чале з князямі Святаславам, там Олегам, Уладзімірам і шмат яшчэ кім, Русю стала называцца дзяржаўнае ўтварэнне. Калі яно канчаткова пахерылася з прыходам татараў і падзеннем Кіева, гэта 1240 год, назва нікуды не падзелася. Русь стала тэрытарыяльнай характарыстыкай. На тых абшарах ад Кіева і да Полацка са Смаленскам пражывала стракатая этнаканфесійная супольнасць. Зразумела, што ніякай літаратурнай украінскай ці беларускай моваў яшчэ не было. Таму мова па тыпу існавала адна – руская ці русінская. Хоць і гаварылі ў Чэрнігаве ці Вільні на ёй вельмі па-рознаму. Вельмі зразумелы будзе прыклад, гэта як лацінская мова. Яна была распаўсюджана па ўсёй рымскай імперыі, але пасля дала пачатак іспанскай, італьянскай і французскай. Часы ВКЛ, частка Русі, а менавіта украінскія землі знаходзяцца пад татарамі. Але часоў Альгерда, у нас ёсць адмысловы выпуск пра яго, калі ласка, паглядзіце, пачынаецца іх вызваленне, і тыя землі далучаюцца да глобальнага праекту ВКЛ. У праекце тым і нашы землі, і украінскія, таму уласна назва Вялікае княства літоўскае і рускае. Літва – гэта толькі 10% тэрыторыяў той дзяржавы. А сёль тэрміны Русь літоўская, то бок тая Русь, што ў ВКЛ, ці паны рускія, то бок шляхта рускага праваслаўнага паходжання, якая прымала ўдзел у дзяржаўных працэсах. Лепшы прыклад, самы красамоўны, гэта Канстанцін Астрожскі, які даў люлей маскавітам у 1514 годзе пад Воршай. Ён 100% рускі, у тагачасным разуменні слова. 100% праваслаўны, 100% патрыёт ВКЛ і 1000% вораг Маскові. Рэнесанс рускай культуры ва ўсіх сэнсах супаў з залатым часам ВКЛ, то бок гэта 16 стагоддзя. Час, калі руская мова – мова справаводства ў ВКЛ, мова вялікакняскай канцылярыі, мова закону і статутаў, мова друку. Скарынаўскі мегатэхналагічны праект якраз прыпаў на той час. Пазней, пасля Люблінскай уніі 1569 году быў адкат у плане перакосу ў бок лаціны і польскасці. Ішла інтэграцыя з той самай Польшай, плюс усім вельмі хацелася прывабнай заходняй культуры, то бок стаць яе часткай. Рускія праваслаўныя справы пачалі выклікаць падазрэнні яшчэ і праз бясконцыя войны з маскавітамі, а тыя ўжо спекулявалі на паняцце рускасць. Тым жа саперам, напрыклад, было выгадней пра карані свае забыцца, каб ісці да вяршыняў і лавіць зоркі з неба ў новай дзяржаве. Дарэчы, пра саперу у нас таксама ёсць адмысловы выпуск. Калі ласка, паглядзіце яго, упадабайце і памятайце, што вы можаце нам вельмі дапамагчы сабраць 10 000 падпісантаў да лета. Што да Беларусі, то тут трошкі лабірынт у плане назваў. Ёсць шырокае паняцце Літва. Яго ўжывалі да ўсёй нашай тэрыторыі найперш замежнікі. Сярод гэтых замежнікаў таксама і маскалі. То бок, чэл з Полацку ехаў у Маскву, і ён там для іх быў літвінам. А калі б ён паехаў у Коўна,
то ён для іх тамтэйшых людзей русін. Унутры дзяржавы ВКЛ быў падзел, дзе Русь, а дзе Літва. А пра гэта дагэтуль крэпка спрачаюцца гісторыкі, і мяжа таксама гуляла вельмі моцна, але калі супергруба, дык Магілёў, Гомель, Полацак, Падняпроўе і Падвінне гэта рускія землі. А вось Ліда ці Горадня гэта Літва. Урэшце назва Белая Русь у 16 стагоддзі пачала ўжывацца акурат для ўсходняй Беларусі, Полаччыны, Падняпроўя, а ў пазнейшай стагоддзі дапаўзла, так бы мовіць, ажно да Беласточчыны. Месседж ад нашага гістарычнага рэдактара, які дасылае ўсім пацалункі і вітанне. Што варта ведаць і ўсведамляць? Ніхто, ніякі заваёўнік ці маскоўскі цар нам штучна не накінуў рускасць і назву Русь. Яна назва нашая. Наша спадчына, якой не трэба саромецца. А цяпер у эфір урываецца наш спецкор з Мінска Ігор Марзалюк. Они будут прокляты нашим белорусским народом. Нагадваю, мы тут, конечно, не до конца нормальныя ўсе, але яшчэ не зусім цюкнуліся галавой. Паглядзіце, калі ласка, ці паслухайце, пра што Ігор Александрович распавядае ў сваіх даследаваннях. Магілёўскія рамеснікі-мяшчане ў перыяд 16-17 стагоддзя ладзілі, так бы мовіць, экспедыцыі ў маскоўскае замежжа. Прасцей, і шчыра кажучы, паходы за рабамі. Экспедыцыі пачыналіся са службы ў царкве, усе ўдзельнікі паходу кляліся дзяліць дабычу пароўну. Пасля яны прабіраліся па начах, нападалі на вёскі на досведку. Як правіла, забіралі жанчын і дзяцей, бо мужикоў забівалі. Такія вось талерантныя, цярпелівыя беларусікі. Жыхароў Масковіі пасля прадавалі на гарадскім рынку Магілёва. Статут ВКЛ забараняў рабства і гандаль жывым таварам, але толькі датычна жыхароў княства. Жанчына-маскоўка ў Магілёве каштавала 4-10 талераў, падлетак 2. Для параўнання добры конь таксама каштаваў 4 талеры. Я нагадваю, гэта не мы, гэта ідэалагічна правільны Ігор Марзалюк. Ён сцвярджае, што палонныя маскалькі ў асноўным выкарыстоўваліся ў якасці хатняй прыслугі. Калі камусьці муляе вока і рэжа слух слова маскалік, якое выкарыстоўваю сёння на працягу гэтага ўсяго выпуску, дык дэпутат палаты прадстаўнікоў, і нагадваю, Ігор Марзалюк, тлумачыць. Маўляў, нягледзячы на той факт, што намі апрацаваны ўвесь масіў магілёўскіх магістрацкіх кніг за другую палову 16-17 стагоддзяў, ніводнага выпадку вызначэння ў гэтых крыніцах насельніцтва маскоўскай дзяржавы з Руссю з боку магілёўскіх мяшчанаў не выяўлена. Наадварот, гэтыя два паняцці ў актавых кнігах паслядоўна разводзяцца і супрацьпастаўляюцца. Устойліва вызначаючы сябе русінамі, рускімі, Руссю, як і сваю мову, кнігі і творы мастацтва ў адносінах да суседаў з усходу, магілёўскія мяшчане паслядоўна выкарыстоўвалі тэрміны Масква, масквічы, маскалі, маскавіціны, а іх мову, кнігі і рэчы называюць маскоўскімі. Высновы простыя. Актавыя кнігі магілёўскага магістрата не дазваляюць сказаць аб захаванні на ўзроўні масавых стэрэатыпаў магілёўскага мяшчання уяўленняў аб этнічнай аднолькавасці з велікарускім насельніцтвам. Нагадваю, на сувязі быў наш спецкарэспандэнт з Мінска Ігор Марзалюк. Дзякуй, Ігор вялікі, добры кавалак працы. Маскоўскія рабяты крэпка былі ўпісаны ў Залатую Арду. Калі да іх дабраліся татары, ўсё ж такі, дык замачылі нелаяльных і пакінулі толькі суперлаяльных князёў, якія таксама былі рускага, так бы мовіць, корню. Пасадзілі мясцовых на княжанне, у тым ліку дзеля кантролю рэгулярных выплатаў падаткаў. Ёсць меркаванне, што гэта вельмі падобна на калабарацыю. А той самы іхны Александр Неўскі нармальна так арганізоўваў карныя экспедыцыі супраць гарадоў і рэгіёнаў, якія не падабаліся татарам. На ўсялякі выпадак я вам паведамлю, што зараз Александр Неўскі святы для рускай праваслаўнай царквы. Нават калі Арда скончылася, ніякай Руссю вызваленыя тэрыторыі не называлі, а толькі Масковіяй ці Татарыяй. На еўрапейскіх мапах добра бачна, дзе Русь, дзе Літва, а дзе яны, Татарыя, Масковія, якая пачынаецца за Смаленскам і губляецца недзе ў Сібіры. Пры Іване Грозным яны перамаглі сібірскае ханства і зліліся ў святым экстазе з гэтымі бясконцамі, дзікімі прасторамі ды іх насельнікамі. Калі і быў нейкі рускі след, дык толькі ў элітах маскавітаў і ў цывілізацыйным плане не вызначаў траекторыю іх дзяржавы. Тамашнім даследчыкам гэта, канешне, не вельмі падабаецца, але каго гэта хвалюе. Вельмі папулярнае і даволі лагічна абгрунтаванае меркаванне наступнае.
Цывілізацыйна расіяне сталі не спадчыннікамі Русі ці там Візантыі, як ім вельмі хочацца, а спадчыннікамі Арды. Успадкаемілі іх практыкі, жорсткасць, звычаі, моўныя асаблівасці, азіяцкую сістэму кіравання, іерархію ўлады, нават свайго двухгаловага арла, кажуць, прынеслі таксама адтуль. Масковія вайскова расла, на жаль, і ў пэўны момант ёй сталі неабходнымі заходнія землі, то бок Беларусь і Украіна. Трэба ж неяк было патлумачыць прэтэнзіі. Яшчэ Іван III, які сам да 1480-го быў васалам Арды, вырашыў гуляць у вялікую палітыку. Пры ім з'явілася канцэпцыя Масква, Трэці Рым. Ну, то бок сам Рым і Канстантынополь уже нібыта не падыходзілі. Пры ім акуратна пачаліся бясконцы войны з ВКЛ, якія сціхалі толькі на гадок-другі, каб выдохнуць і пачаць зноўку. Ён жа першым выкарыстаў для сябе тэрмін «государь всія Русі», які пасля яго выкарыстоўвалі ўсе расійскія цары. То бок, гэтая маніпуляцыя ад пачатку была патрэбная толькі як шырма для захопаў тэрыторыяў. Далей, ужо ў часы Івана Грознага і Алексея Михайловича, гэта 16-17 стагоддзя, усё больш узмацняўся прапагандысцкі фактар у іншых войнах з ВКЛ. Маскалі актыўна раскручвалі ідэю, маўляў, па нейкіх там законных правах маюць права на ўсю Русь, бароніць праваслаўнае насельніцтва, а значыць, іхныя войны справядлівыя. Ну, то бок, спаляць, напрыклад, Полацак, пазабіваюць там людзей, але ж справядліва. Такую ж тэму яны раскручваюць і на міжнароднай арэне да гэтага часу. Мы забіраем толькі сваё. Як Путін кажа, абарона рускаязычнага Донбаса ад прыціснений. Гэта з тых часоў канструкцыя, то бок ажно з 17 стагоддзя. Але была праблемка у тым самым 17 стагоддзі, ну, уже бліжэй да 18-го, назва. Бо які ты лідар усёй Русі, калі кіруеш Маскові? Дзе логіка? На ўсіх мапах, ну, таксама Масковія. Яшчэ на рублях маладога Петра на пачатку 1700-х пісалі маскоўскі рубль, а ніякі не расійскі. Ну, патрэбны рэнеймінг, трэба вызываць піар-брыгаду. 300 год таму, у восень 1721 году, Пётр I вырашыў гэтае пытанне. Папярэдні наш выпуск акурат пра гэта. Паглядзіце яго, калі ласачка, і падпішыцеся на канал. Нам будзе прыемна і вельмі карысна. Але рабіце гэта толькі ў тым выпадку, калі вам гэта бяспечна. Але чаму не Русь, а Расія? Бо Расія – гэта грэцкая форма таго самага слова «Русь». А ўсе гэтыя безумныя манахі і дзякі, якія займаліся ідэалогіяй у Масковіі і прапагандай таксама, карысталіся грэцкай і царкоўнаславянскай мовай, якая бліжэй да балгарскай сучаснай. Вось таму і атрымалася Расія, а не Русь. У першым выпуску гэтага праекта мы падрабязна тлумачылі, чаму абажаемая расіянамі Кацярына адмоўны, цалкам адмоўны персанаж для нашай гісторыі. Паглядзіце пры магчымасці і упадабайце гэты відос, калі ласка. Дык вось, шмат высілкаў Кацярыны пайшло на прапаганду, перапісванне гісторый і падручнікаў. Летапісы, якія не падабаліся, засоўваліся ў дальнія шафы, прыхоўваліся. Тыя, якія падабаліся, актыўна тыражаваліся. Мэта была чыста ідэалагічная, бо гісторыя – гэта абаснаванне юрыдычнага права валодаць нечым, у дадзеным выпадку людзьмі і тэрыторыямі. Таму гісторыя такая важная была, што тады, што сёння. Менавіта праз гэта Путін і носіцца ўвесь час з нейкімі там, прости господи, Рурикавічамі, документамі і дурыць мозги заходнім журналістам, ну і всем нам. Создание российского государства 862 год. Урэшце, москвичы придумали канцэпцыю Великороссия, Малороссия, Новороссия і Белоруссия. Прости Боже, што я гэта кажу ўслых. Белая Русь, як назва, пашырылася з усходняй Беларусі на ўсю нашу тэрыторыю. Хоць Мінск ці Берасці у іх далей фігуруюць у мапах і дакументах як Мінск-літоўскі і Брэст-літоўскі. Ну, памяць пра тое, што гэта колішняя дзяржава ВКЛ. Датычна ўкраінцаў выкарыстоўваліся абедзве назвы украінцы ці малароссы. Цікава, што яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя ва ўкраінскім нацыянальным руху не было еднасці, як сябе называць. Цалкам норм быў назоў Русь-Украіна, а Расію яны прапанавалі называць Масковшчына. Беларусы таксама думалі, гадалі, і быў нават праект Крыве ад крывічоў ці Радзіме ад племені радзімічаў. Але, зрэшты-рэшт, спынілася на Беларусі. Літва застаўбіла за сабой назву Літва. І так яно ўсё неяк устаканілася. Савецкая прапаганда і дзяржаўная ідэалогія далей карыстала імперскі тренд на Русь і рускасць. Так у галовах людзей і засела. Нібыта рускі гэта пра Маскву, а Беларусь і Украіна гэта там нейкая фігня. Гістарычныя непаразуменні. Хоць у рэальнасці ўсё было наадварот. А круты, моцны бренд Русь быў тупа скрадзеным. Все делили,
грабили и воровали. Скажу откровенно, я предупреждал всех, что это плохо закончится. Суседняя держава ўжывае і, на жаль, брудзіць крадзеныя назвы Русь, рускія, русіны. Гэтыя канструкцыі скралі толькі каб гістарычна ды ідэалагічна абаснаваць права на тэрыторыі, вайну, гвалт і несвабоды шматсот гадоў таму. Ці ёсць сэнс Беларусі неяк пераназывацца? Дарэчы, напішыце, калі ласка, свае меркаванне на гэты конт у каментарах. Да назвы «Белая Русь», безумоўна, ёсць пытанне. Тэма, дарэчы, на асобны выпуск, калі вам цікава. Але наш гістарычны рэдактар кажа, што было б вельмі крута, нават патрэбна пачаць урэшце да расійцаў ужываць форму «Масковія» і «маскавіты». Так яно ёсць гістарычна, фактычна і правільна. Напрыклад, французы называюць Нямецчыну не «Germany» ці «Deutschland», а «Алемань». Гэта іх гістарычная форма і права. Палякі пішуць Італію «Вохы», а ў нашай гістарычнай традыцыі называюць усходнюю тэрыторыю «Масковія». Калі-небудзь у лепшыя часы на дзяржаўным узроўні, а пакуль толькі паміж сабой у СМІ, там, дзе бяспечна. Гэта той мінімум, які можна зрабіць для выпраўлення гістарычнай несправядлівасці 300-гадовай даўніны. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Не забудзьце, калі ласка, падпісацца на нас і ўпадабаць відос. Ну і давайте беларусець разам.